На календары ўжо другая палова мая. Гаспадаркі Віцебскай вобласці не могуць завяршыць пасяўную кампанію. Яе тэрміны зацягнуліся як мінімум на 2 тыдні. Яшчэ трэць плошчаў, адведзеных пад яравыя культуры, застаюцца незасеянымі. Каб прадухіліць магчымы дэфіцыт кармоў, аграрыі робяць стаўку на аднагадовыя травы і кукурузу. Пра гарачую сяўбу на глыбоцкіх палетках у матэрыяле Інны Кірыенкавай. Вясеннія палявыя работы ў гаспадарцы Мнюта звычайна завяршаюць на пачатку мая. Сёлетняя пасеўная стала выключэннем. Пасля красавіцкіх ліўняў, калі за дэкаду выпала месячная норма ападкаў, большасць палеткаў аказаліся пад вадой. Землі тут цяжкія, гліністыя і суглінкі, прасыхаюць марудна. Вось і зараз, здавалася б, 7-й дзень без дажджоў, аднак тэхніка з цяжкасцю заязджае ў поле. Часта буксуе, а то і зусім гразне, без дапамогі не выбрацца. Мокро, вроде бы идешь по-сухому, а в итоге проваливаешься и буксуешь. При этом, да, ломаются агрегаты сельскохозяйственные. Соответственно, без ремонта уже не обойтись. У такіх умовах асабліва не паспяшаеш. Частыя паломкі і прастоі значна стрымліваюць тэмпы работ. Даводзіцца сеяць выбарачна, бо яшчэ не ўсюды можна заехаць. Выбираем более сухие участки, переувлажненные. Немного проходим по возможности трактора, чтобы подсыхала земля. Потом возвращаемся через 2 дня по мере подсыхания. Ну и по мере высыхания готовности почвы, значит, сеем. У гаспадарцы неабходна пасеяць яшчэ 200 гектараў кукурузы, а ў цэлым па раёне амаль палова плошчаў застаюцца незасеянымі. І гэта пры тым, што агратэхнічныя тэрміны на зыходзе. Разлічваць на добры ўраджай сёлета будзе складана. Одно только, что заморозки, конечно, и отрицательные температуры сказываются на развитии. Развитие растений сейчас приторможено, замедлено. И, конечно, на многолетних травах, потому что нет роста вегетативной массы. Спецыялістаў раёна непакоіць і стан азімых. На асобных палетках вымачкі дасягаюць нават 50%. А менавіта гэтыя культуры складаюць аснову будучага ўраджаю збожжавых. Інна Кірыенкава, Александр Петравецкі. Навіны, Глыбоцкі раён.